Аб неабходнасці будаўніцтва ўсходняга абходу ў Гомелі пачалі казаць яшчэ падчас распрацоўкі генеральнага плана горада ў 1977 годзе. Потым да гэтай ідэі вярнуліся яшчэ раз у 2009. У наступным годзе была прынята пастанова Савета міністраў аб зацверджанні архітэктурнага праекта «Усходні абход горада Гомеля». Праўда, асвоіць паспелі толькі каля 12 мільёнаў долараў за амаль 60 прадугледжаных праектам. Ужо ў 2011 работы спыніліся. Была республіканская інвестпраграма, объект до сих пор в госинвестпрограмме, но в перечне объектов, финансирование которых временно приостановлено. А працягу будаўніцтва ўсходняга абходу ў Гомелі не адмаўляюцца і сёння, тым больш, што частка гэтай магістралі пабудаваная і ўведзена ў эксплуатацыю. Рэалізацыя праекта ў поўным аб'ёме дазволіць зменшыць транспартную нагрузку на цэнтральную частку горада. Ўсходні абход разлічаны на праезд 18 тысяч аўтамабіляў за суткі. Конечно, разгрузілі цэнтр горада, потому что большинство и много предприятий находится в Новобелецком районе. Мы, конечно, организовали общественный транспорт на данном участке и разгрузили центр. Вы же сами все видите, как загружен центр. Это улица Подгорная, улица Советская, Хатаевича. Там утром в час пик это с 7 до 8, до полдевятого даже не выехать. Разам з тым, канкрэтнага часу аднаўлення будаўніцтва ў гарвыканкаме пакуль не называюць. Тым больш, што тэрмін рэалізацыі папярэдняга праекта завяршыўся. Цяпер неабходна распрацоўваць новы праект, праводзіць яго экспертызу і накіроўваць для зацверджання ў рэспубліканскія міністэрствы. На ўсё гэта можа спатрэбіцца каля года. Бадай, самыя значныя сродкі, якія неабходна выдаткаваць з рэспубліканскага і мясцовага бюджэтаў, неабходныя на будаўніцтва 400-метровага моста праз Сож. Без гэтага аб'екта працяг работ немагчымы. Пока не появится мост, нет смысла подводить вот эту туда дорогу подъездную. Поэтому просить деньги на то, что дайте нам тут, чтобы подвести дорогу, тоже, наверное, как-то глупо. Просто закопать их в песок там, да. Поэтому, наверное, логичнее поэтапно эти вопросы, ну, осваивать. То есть появился мост, да, подвели к нему подъездную дорогу и дальше пошли. То есть, ну, к сожалению, все вот в этот объект упирается. Алексей Сентюров, Алеся Рудзянкова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».